Слухайте, народ, ведаеце, як хутка зрабіць выдатныя фары? Глядзіце, бярем ось такую синюю омывайку, ось такі чайничек. Ну давайте. І ось такая фара, вельмі дрэнная і брудная. І што? І нічога. Трэба пачакаць. Крыху яно каляхавала, а вось глядзіце, таму не ішло. Ну давай. Омывайка звычайная, синяя. О, глядзіце. І ўсё. І гэта каштуе, колькі гэта омывайка каштуе? 3 рубля. 3 рубля она каштуе. 3 рублі і ось такі чайник. Не ведаю, ці дакладна, як правильно. Это походный чайник. Ось такі, да, для вандровак. І все, вы можете ў лесе зрабіць сабе выдатныя фары, калі у вас ёсць омывайка і ось такі носик. Потым пакажу вынік. Гляньте, атрымліваецца як празрыстая люстэрка. Усё бачна. Бачу будучыню сваю, што стану знакаміты. Таму карыстайцеся, так? Усё, бягом за такой омывайкай і рабіце сабе ось такія модныя фары.